Долгочаканая подія для жыхароў 104-го мікрараёна Гомеля. Сёння на вуліцы Дубраўнай адкрыўся дзіцячы сад нумар 50. Наведваць яго будуць каля 260 хлопчыкаў і дзяўчынак. Многіх бацькі прывялі на ўрачыстае адкрыццё установы. Дзякуючы ім, урачыстая падзея стала больш яркай і святочнай. На мерапрыемстве пабывала Марына Джалая. Галоўныя героі свята – дзеці, а самыя ўдзячныя з прысутных – іх бацькі. Праблема будаўніцтва дзіцячых садкоў і школ у новых мікрараёнах вядомая, але для 104-го мікрараёна яна нарэшце пачала вырашацца. Будаваць дзіцячы сад пачалі прыкладна год таму. І ўжо з верасня бацькам не трэба будзе марнаваць час і сілы, каб адвесці сваіх дзяцей у сады іншых гарадскіх мікрараёнаў. Для хуткага тэмпу жыцця, уласцівага бадай што кожнай сям'і, эканомія часу бясцэнная. Наш дзецкі сад з'яўляецца унікальным. Во-первых, мы его очень долго ждали, все жители 104-го микрорайона, как ребята, родители, так и все жители 104-го микрорайона. Ведь раньше мы возили детей в город, в другие районы города Гомеля, а сейчас вышел из подъезда, и ты уже практически в детском саду. Проект дошкольной установы нетыповы, и это видовошно нават по дворовой территории. Таких гульнявых пляцовок у Гомеле больше няма. Унутры сад просторный, яркий и вельми зручный, як для детей, так и для персонала. Покуль тут будут працавать только адаптационные группы. С верасня откроются усе 10 разноузростовых групп. Дарэчы, кіраўніцтва города и в области подчас урачыстага открытия сада подарило установе сертификаты. Один для набытия спортивного и гульнявого обсталявання, другие для покупки пианино у музычную залу. Это уникальный проект, потому что он не типовой. Спасибо нашему институту Гомельпроект за то, что вот он вложил, наверное, сюда архитектора этого института свою душу в этот детский сад, особенно в дворовую территорию. Очень креативно, ярко, красиво. Ну и эти все комплексы игровые. Наверняка детям будет очень приятно и понравится. Поэтому я им желаю здесь, чтобы они росли здоровыми, счастливыми вот в этом втором доме на несколько лет их жизни. Усяго у Гомелі працуюць 124 дзіцячыя садкі. Іх наведваюць 24 тысячы хлопчыкаў і дзяўчынак. За апошнія 6 гадоў у горадзе з'явілася 10 новых дашкольных устаноў. Марына Джалая, Валерый Хапанько, Тэлерадыёкампанія Гомель.